Прывітанне, сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі гіцеля, і сёння мы вам распавядзем пра тыя чэмпіянаты, пра якія мы гаворым не так шмат. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Алексей. І пачнем мы з Францыі. Я памятаю, што калі мы ў мінулы раз пра Францыю распавядалі, ты казаў, што ПСЖ будзе цяжка. Як лічыш, што пайшло не так? Цяжка сказаць, што пайшло не так, таму што вось ПСЖ у лізе чэмпіёнаў выглядае, мякка кажучы, не вельмі добра. А ў чэмпіянаце яны вельмі ўпэўнена. Яны згулялі ўсяго адзін раз унічыю з Нантам, якраз у апошнім туры. І ўсе перамогі выглядаюць упэўнена, але Нант таксама знаходзіцца вельмі блізка. Таму яшчэ шансы пазмагацца на чэмпіёнстве ёсць. Вось для мяне нечакана Монпелье страціла ўжо дастаткова пунктаў, і таму наўрад ці яны змогуць увязацца ў тую гонку за чэмпіёнства. Адзінае, што Монпелье будзе з ПСЖ гуляць дома у другім коле, атрымліваецца, і зачапіць ПСЖ шансы дома ў іх заўсёды ёсць. Неяк так вось. Ну, для мяне гэта ўсё таксама дзіўна. Ну, Монпелье не тое, каб вельмі добра гуляе ва ўсіх турнірах. Ну, то бок гэта каманда з вялікім патэнцыялам, але вельмі нестабільная. То бок яны адзін матч гуляюць вельмі добра, а іншы матч яны могуць праваліць проста. А вось наконт Нанта, на мою думку, Нант у лізе чэмпіёнаў выглядае нашмат лепш, чым ПСЖ, таму што ПСЖ ў лізе чэмпіёнаў гэта нейкі жах, але Нант, мы казалі пра тое, што можа быць гэта псіхалогія, тое, што яны не на ўсе матчы могуць са 100% зарадам выходзіць. Таму Нант без адзінай паразы, але 3 нічыі, прычым адна з ПСЖ гэта зразумела, а вось две іншыя іх магло і не быць. І было б цікавей. Але Нанту яшчэ гуляць з ПСЖ у другім коле і паглядзім. Там можа быць усё, што заўгодна. Ну, то бок я не скідваю Нант з гэтай гонкі за чэмпіёнства. Але ведаеш, колькі букмекеры даюць на перамогу ПСЖ? Ну, можа, нейкія 1,2, 1,1. 1,15. Насамрэч чакалася. Ну, але вось Нант насамрэч выратаваў сітуацыю вось у апошнія секунды гульні з ПСЖ. Там вельмі шыкоўны гол забіў Ноам Леапольд. На апошніх секундах там зусім маленькі кут быў. Ён там у самае акенка трапіў. Вось, таму хто не бачыў, можете паглядзець там у хайлайтах. Вельмі прыгожы гол. Ну, а так, Нант пакуль ратуе сезон, таму што калі б яны прайгралі, сітуацыя была б ужо зусім непрыемная. Дарэчы, яны ж з наступнага года, з наступнага сезона, яны ж будуць гуляць яшчэ плэй-офф. 4 каманды. Ну, так. Я не вельмі люблю насамрэч такую сістэму. Я Бо мне таксама. падаецца, што тады каманды забіваюць на вось гэтую асноўную частку сезона і ўжо рыхтуюцца да плэй-офф. З аднаго боку, плэй-офф вельмі шыкоўна выглядае, звычайна. Але тады ўвесь гэты сезон выглядае, мне падаецца, што на ўзровень слабейшы. У мяне пра плэй-офф вось такая думка. Я паважаю плэй-офф там у НХЛ, у НБА, таму што яно так працуе. Ты гуляеш толькі ў адной лізе, у цябе няма ніякіх іншых абавязкаў, і твая задача гэта, вось змяніць каманду там адсоткаў на 20, можа 25, яе неяк абціраць, каб яна згулялася першыя месяцаў 4-5, а потым вось плэй-офф, дзе ты ўжо паказваеш увесь свой патэнцыял. Але калі мы кажам пра гандбол, тут так не працуе. І таму я цалкам згодны, што даваць проста камандам філоніць у чэмпіянаце гэта не самае лепшае, што можа здарыцца. Яшчэ табе адну цікавостку скажу. Мы вось крытыкуем брамнікаў ПСЖ у лізе чэмпіёнаў увесь час амаль. Але у чэмпіянаце у Лофквіста 34%. І гэта пры тым, што ён там было на яго брамку пад 400 кідкоў. То бок вельмі шыкоўныя паказнікі. Слухай, усё залежыць ад супернікаў. Усё ж. Канешне. Пры гэтым той жа Балазінгер выдае толькі 29, Бёска 30, то бок Пешыч 27. Зразумела. Можа, вось у гэтым сакрэцік. Калі ты будзеш даваць сваю тройку, то будзе у які парадку? Хіба яны застануцца вось так, як яны сёння вось знаходзяцца.
Ну, я ПСЖ першае, таксама Нант другой. я таксама не веру ў нейкія змены, але я спадзяюся, што ўсе тры клубы будуць гуляць у лізе чэмпіёнаў у наступным годзе. Было б вельмі Павінны, добра. шчыра. Калі будзе толькі две каманды ад Францыі, ну я буду шакаваны хутчэй нават. Не здзіўлена шакаваны рэальна. Так, ну што, тады пяройдзем крыху давай на захад пойдзем. Іспанія. Ці ёсць нейкая нагода глядзець гэты чэмпіянат увогуле? Я думаю, што насамрэч аматары гандбола знайдуць штосьці і ў чэмпіянаце Гішпаніі, але як бы чэмпіёнскай гонкі там не прадбачыцца відавочна. Вось ёсць Барселона, ёсць усе астатнія. Ну, хутчэй за ўсё будзе вельмі такая цікавая моцная барацьба за другое месца, таму што верагодна гэтае другое месца будзе даваць лігу чэмпіёнаў. Вось Мы гэта яшчэ не ведаем. роўна тое, што я хацеў сказаць. І калі мы глядзім у табліцу, там па 21 у Лагроне і Бетасова, 20 у Вальядаліда і Гранальерса і Торалавегі, яшчэ 19 у Адэмара. Гэта проста нешта, ну, такое вельмі добрае, дзіўнае. І вось можа быць, яны там пазмагаюцца вельмі сур'ёзна. Але ёсць яшчэ адна рэч. Ты ж ведаеш розніцу ва ўзносах у лігу чэмпіёнаў і еўраліг? Ну так, яна велізарная, наколькі я вось сумы не ведаю, але я памятаю, што Ну, то бок, велізарная была розніца. я нават магу сабе ўявіць, што каманды будуць змагацца за тое, каб стаць трэцяй. Ну ведаеш, магчыма, калі трапляеш у лігу чэмпіёнаў, то прасцей будзе знайсці фінансаванне. І з гэтага пункту гледжання Ну, можа і ў гэты знос будзе не такі страшны. вось толькі так. Ну, у нас ёсць прыклад Астровія, якая сказала, што яна не будзе гуляць і адразу там мэрыя штосьці знайшла. Ну так. Таму можа Ну, быць. для футбола, мне падаецца, гэта такі дастаткова часты кейс, але з грашыма не ўсё добра. Але калі мы вось пра гэтыя ўсе клубы, якія прэтэндуюць на другі радок, кажам, ці ёсць у цябе нейкія там фаварыты, прэферэнцыі? Хіба няма. Магчыма, Бедаасова будзе таму што яны такія ў астатніх сезонах больш вопытныя, на мою думку. Ну, я, напэўна, прытаплю крыху за Гранальерс, таму што гэта каманда, якая вось ужо які сезон рыхтуе моладзь. Гэта калі мы так сур'ёзна паглядзім, гэта проста гудме ад Гішпаніі. Ну, то бок там ўжо і чуткі ходзяць, што там 18гадовыя правы паўсярэднія, якога хочуць хіба што не ўсе. Ужо яго разглядаюць там на замену дзікім эму. Таму ну, цікава паглядзець, як растуць вось гэтыя хлопцы. І ну, калі ў нас яшчэ адна каманда ў лізе чэмпіёнаў будзе, якая будзе абкатваць моладзь і выводзіць яе на новы ўзровень, то чаму не? Ну, пагаджуся. Заўсёды больш цікава глядзець за камандамі маладымі. Вось цікава, як яны вось даюць сабе рады ў лізе чэмпіёнаў глядзець. Ну, таму што каманды, якія ўжо такія вопытныя, але ўсё роўна сярэдняга узроўня альбо нават ніжэй сярэдняга, за імі назіраць менш цікава. Таму так. Ну што, мы пяройдзем яшчэ на захад з Партугалія. І для мяне гэта яшчэ адна краіна, якая павінна даваць тры каманды ў лігу чэмпіёнаў. Не папулярнае меркаванне, напэўна, але я не магу выбраць паміж Порту і Бенфікай у дадзены момант. Ну, я з табой таксама вось пагаджуся ў гэтым моманце, што павінны тры каманды трапляць. Вось у адрозненні, напрыклад, ад Гішпаніі, дзе я б больш двух не чакаў, то вось ад Партугаліі тры, мне падаецца, трэба, каб і было. Таму што ўзровень Порту Бенфікі ён аднолькавы. Я так разумею, што і ўзровень фінансавання ў іх плюс-мінус аднолькавы. І ў прынцыпе гэта каманда, якія бы паказвалі вынікі ў лізе чэмпіёнаў. Вось у добры дзень маглі пазмагацца нават там топ-камандамі. Да, Таму мы ж так. памятаем, што Бенфіка у гэтым дзесяцігоддзі ўжо выйгравала еўрапейскі трафей на хвіліначку. Не шмат хто гэта можа. Але Так. ну,
Ну, мы мусім сказаць, што мы зычым Бенфікі нармальных людзей у кіраўніцтве, каб яны там умелі там візу зрабіць нармальна, каб не сказалі прыходзьце заўтра А гэта ўсё. прывітанне Мікіта Вайлупаў. Таму ну Так. ведаеш гэта такое на поўдні так усё і функцыянуе, што так мы можам быць колькі заўгодна прафесіяналамі, але мы любім адпачыць і не любім рабіць нешта, што ад нас патрабуе. Дарэчы, мне падаецца, што ў Бенфікі якраз крыху большы бюджэт, чым у порту, але ну вось горш сам менеджмент. Таму што па трансферах гэта ж вельмі добры склад. Пры гэтым яны што тыя саступаюць проста маладому, але такому збалансаванаму спорцінагу. Спорцінг будзе першы, на маю думку, ён там на 6 пунктаў апераджае абодвух. А вось за другое месца ну я на порту пастаўлю, таму што для мяне яны выглядаюць ну такой больш адэкватнай камандай. Я, можа, на Бенфіку тады пастаўлю на другое месца. Хай Ну вось у нас будзе не супадзенне. окей, Таму паглядзім. што каманды роўныя, так. Можа быць і так, і так. Я прапаную завітаць у чэмпіянат Нарвегіі, таму што я вось сёння прачнуўся і гляджу навіны, што ПСЖ падумвае падпісаць Люса ўжо з другой часткі гэтага сезона. Яшчэ адзін гулец падумвае пра тое, каб перайсці ва Францыю летам. Зноўку ж кіперская лінія развальваецца, таму што ўсіх забяруць. Прывітанне Бобу Ханінгу. І я не бачу гэта Кольстада ў наступным сезоне. Ну то бок усё, што добрае там было, яго проста на кавалкі разбіраюць і ўсё, ну няма клуба. Плюс Кольстад прайграў фінал кубка, плюс Кольстад ідзе насамрэч другім у чэмпіянаце пасля Эльверума, які проста больш стабільны. Ці верыш ты у гэты Кольстад? Не, я у яго не веру ўжо ад пачатку сезону насамрэч. Яны, дарэчы, вось у апошнім туры прайгралі камандзе, якая займае 8е месца, чым так упэўнена -6. Таму гэты Кольстад нічога не выратуе, мне падаецца. І на маю думку, трэба паразмаўляць пра тое, як у прынцыпе атрымалася, што клуб, які ставіў такія дастаткова амбіцыйныя мэты, у прынцыпе падпісваў, ну можна сказаць, што топавых гульцоў, скончыўся так хутка. Для мяне гэта загадка насамрэч, таму што выглядала, што гэта будзе такі праект у доўгую, дзе яны будуць стабільна ўдзельнічаць у лізе чэмпіёнаў і магчыма нават прэтэндаваць на фінал 4. А атрымалася ўсё зусім дрэнна. Ну, для мяне гэта клуб, які скончыўся не пачаўшыся, таму што там першы сезон яны аб'яўляюць гэтыя ўсе трансферы, ты глядзіш на тое, што ну окей, ну то бок у нас вось такі вектар развіцця, што мы будзем падпісваць дасведчаных гульцоў скандынаўскіх без моўнага бар'ера, але ну ты пачынаеш з дасведчаных гульцоў. Потым высвятляецца, што грошай не так шмат і там хтосьці пагаджаецца парэзаць зарплату, хтосьці не пагаджаецца, хтосьці сыходзіць. Той же Смарасон ён адразу сказаў: ну хлопцы, я знайду сабе штосьці цікавейшае. І Так. у цябе цэннасна павінна каманда працаваць у адным напрамку. Ну то бок калі мы там пра Гудмы, гэта вельмі добры прыклад таго, што яны кажуць, мы расцім маладых гульцоў, але калі ты дасведчаны гулец, які хоча там з намі паварыцца, вось калі ты адпавядаеш усім нашым гульнявым стылістычным нормам, то прыходзь і ўсё добра будзе. А тут яны спачатку робяць стаўку і на моладзь, і на дасведчаных гульцоў. І яны не ведаюць, яны шарахаюцца з аднаго боку ў іншы, і гэта не атрымліваецца. Ну то бок яны гэты фокус пераключалі там не адзін раз. Скончылася ўсё тым, што іх выратоўваў Люса, і калі Люса сыдзе, я не ведаю. Там ужо каманды не будзе. Так, я ў прынцыпе не здзіўлюся, калі умоўна каманда аб'яве сабе банкротам і ў прынцыпе знікне. Вось не буду здзіўлены. Ну, прывітанне Капенгаген. Так.
прынцыпе, ўсё тое ж самае, але працягнулі яны больш, чым Капенгаген, і за гэта ўжо пашана. Але Капенгаген выйшаў у фінал чатырох і пазмагаўся там нават. Ну, але і ростар у іх быў нашмат лепш. Так, то яшчэ Што? пра чэмпіянат Нарвегіі сказаць, ну што першае месца займае Элверум, трэці ідзе Рунар, прычым гэта каманда, якая якраз перамагла ў фінале кубка. І яе трэнер, наш стары знаёмы, Бярте Мірхваль, робіць паспяховую працу там. Таму, магчыма, Слухай, мы ведаем, што... чакаем мы Рунар у лізе чэмпіёнаў у наступным сезоне. Ці Ну, не? насамрэч не, я думаю, што там будзе адна каманда ад максімум дзве, калі Польстад стане другім і першая застанецца як каманда, як праект існаваць. Але зычым поспехаў Б'ярту Мюрхал, хочацца паглядзець на кагосьці, хто гуляе ў абароне так, як трэба. Ведаеш, гэтае залатое правіла про тое, што калі каманда прапусціла больш за 25, гэта не самы лепшы дзень у абароне. Я, канешне, стары вельмі, але для мяне гэта яшчэ нейкая цэннасць. Ну, гэта трэба глядзець гульні гэтага Пелестэра тады. Слухай, я прапаную завітаць у Данію і паглядзець, што там адбываецца, бо мне падаецца, што дзве каманды ад Даніі будзе ў лізе чэмпіёнаў, і адна з іх называецца Ольбарг, а вось наконт другой я увогуле нічога не ведаю, там усё што заўгодна можа здарыцца. Я бы хацеў бачыць 3 каманды. Ну, шчыра. Таму што мне падаецца, каманда, якая будзе трэцяй у Даніі, яна зможа канкураваць з усімі амаль камандамі, якія будуць у лізе чэмпіёнаў. Вось. І горш не зробіць. То бок, калі выбіраць паміж Кольстадам і трэцяй каманды з Даніі, якая б гэта каманда не была, то для мяне выбар відавочны. Ну тут я пагаджуся. Нават тая ж самая Фрэдэрысія, яна, канешне, ну, выглядала вельмі дрэнна, але ну там некалькі гульцоў потым падпісалі ну, добрыя кантракты. Ну, то бок, як вось такі ліфт, гэта добрая ідэя. Але калі мы кажам пра прагнозы, я тут нават не ведаю. Тут ідзе Сканденборг, Морс, Гудме і Скерн. Гэта ў 3 пунктах. Усё. І я, напэўна, ўсё ж скажу, што я буду заўзець за Гудме, таму што, ну, хочацца, каб гэтыя хлопцы развіваліся далей, хочацца паглядзець, хто ў іх яшчэ ёсць у бліжэйшых рэзервах. Ну так, ну але тут яшчэ ж, мне падаецца ж такая сітуацыя, што там не было плэй-оф, быў плэй-оф. Ой, Хіба? там цікавая сістэма, там 8 каманд, яны праходзяць у другі этап. І далей ім даюць пункты па ну, у залежнасці ад таго месца, на якім яны скончылі. Ну, то бок ты на першым этапе атрымліваеш бонусы вось у гэтыя чацвёркі. Далей 2 чацвёркі гуляюць яшчэ паміж сабой і потым ужо плэй-офы паўфінал. Ну, то бок там трэба трапіць у 8, потым можна там, добра згуляць у гэтай чацвёркі і выйсці далей. Ну, то бок там усё можа быць. Там яшчэ нашыя будучыя любімцы Хёй, яны ідуць 9, і можа быць нават яны змогуць штосьці зрабіць. Дарэчы, Так, на трэці месца. гэта было б цікава, таму што мы ведаем, што яны падпішуць у наступным сезоне шмат добрых гульцоў. Для лігі чэмпіёнаў было б добра, але не зусім справядліва, на маю думку. Паглядзім. Таксама там ёсць Скерн, мне падаецца, каманда, якую шмат хто ведае, якая дастаткова часта ўдзельнічае там у розных еўракубках. І гульцы дастаткова знаныя усімі, мне у іх ёсць. Там будзе вельмі цікава, але пераможца, хутчэй за ўсё, пераможцу мы ведаем. Пераможцу мы ведаем, не ведаем, хто будзе другі, трэці, і ведаем, што гэта будуць добрыя каманды нават на ўзроўні. Могуць нават пазмагацца за другі этап лігі чэмпіёнаў. Ну, то бок топ-12. 100%. Што, на поўдзень, Польшча. Добра. Польша. Блізкая нам краіна. Тут адбываецца нешта такое, што
Ну, мы ўжо казалі, кельцы зліваюць гэты сезон, рыхтуюцца да наступнага, на мою думку. Але з улікам плей-офф, і мне падаецца, што ў плей-офф мы ўжо ведаем, што кельцы будзе гуляць два матчы на выездзе, калі спатрэбіцца. І вось там у віслы, канешне, вялікі запас ёсць на дадзены момант і па складу, і па характару, і па таму, што яны робяць, і той матч дома, калі спатрэбіцца. Так, у прынцыпе, гэты сезон для кельца выглядае такім пераходным. Вось у наступным сезоне ўжо, магчыма, яны будуць ставіць сабе такія мэты больш амбіцыйныя. Але гэта тая каманда, якая зброю складаць не будзе дакладна, і нават калі ў іх будуць велізарныя праблемы са складам, то будуць змагацца да апошняга. Ну і плюс сістэма плей-офф, гульні паміж вісла і кельцы заўсёды амаль вельмі блізкія. Нават калі ў адной з каманд там нейкія праблемы ёсць, то вось паміж сабой яны гуляюць заўсёды блізка. Таму шансы будуць. Пытанне, як кельцы імі скарыстаецца, але вісла відавочны фаварыт. Я вось пастаўлю на тое, што паўтарыцца мінулы сезон. Ну, то бок кельцы возьме трафей у калішу, а вісла падыме трафей у плоцку. Неяк Хутчэй так. за ўсё так і будзе. Што мы можам сказаць пра ўсіх астатніх? Там таксама даволі цікавая барацьба будзе за трэцяе месца. Выбжэжа і Астровія даволі блізка ідуць. Робры яшчэ таксама там усяго 3 ачкі раздзяляе паміж выбжэжжам. І тут будзе цікава. Ну і зноў жа тут плей-офф, таму ў прынцыпе тое, у якім парадку яны будуць знаходзіцца вось у гэтай там турнірнай табліцы, не настолькі ўплывае. Ну так, дарэчы, на канчатковы вынік. у мінулым годзе мы глядзелі серыю за трэцяе месца ўжо калі чэмпіён быў вырашаны. І што яшчэ трэба сказаць, што ліга пераходзіць да 12 каманд у наступным годзе. Гэта звязана з тым, што было шмат банкрутств, якія здарыліся ці не здарыліся, як гэта было ў пулавах. Але ну, нічога добрага не адбываецца. Нават тыя каманды, на якія ўсе разлічвалі, што ну, ось там, напрыклад, што Шлёнск вернецца, выглядае на тое, што Шлёнск не вернецца і нават не ведаюць, ці будуць іх так фінансаваць надалей. Ну, то бок, не найлепшыя часы для клубаў у Польшы, гэта дакладна. Пагаджуся. У прынцыпе, тут ліга павінна была вырашаць, тут зараз 13 каманд, таму ім трэба было альбо яшчэ адну дадаць, альбо адну і ўбраць. Ну і сітуацыя выглядае такім чынам, што прасцей убраць. Але калі вы любіце там серыялы Netflix, напрыклад, просто подпішыцеся на польскіх журналістаў у твітары і будзе вам нешта цікавае кожны дзень з тым, што там адбываецца. Гэта, канешне, перыядычна штосьці цікавае, перыядычна гэта цырк, але ну, ліга не дае сумаваць. На астатняе, напэўна, Венгрыя. І ў Давай. мяне ёсць пытаннішка. 2 ці 3 каманды ты бачыш у лізе чэмпіёнаў у наступным годзе? 2. Калі б я вось так упэўнена кажу, што з Даніі я хацеў бы бачыць 3, то з Венгрыі хутчэй 2 А на мне так, сённяшні дзень. мне так падаецца, шчыра, што калі Татабані не будзе валяць дурня, то прыйдзецца браць 3, таму што пік будзе трэцім. Ну я вось пра гэта не падумаў нават. Ну, Штосьці. Але там таксама, там жа сістэма плей-офф. там сістэма плей-офф для першых двух. Трэба другімі Так. фінішаваць. Ну тады Ну, пік правальвае сезон, прычым даволі відавочна. Я, канешне, не кажу, што там... Давай паглядзім, калі Веспрам гуляе з Татабаняй другую гульню. Калі б гэта быў нейкі там апошні тур, то было б цікава, але дзякуй Богу, што яны гуляюць у сакавіку. Пік згубіў зашмат па згубленым. Ён ідзе трэцім. І я не думаю, што хопіць, канешне, Татабані запалу, каб прайсці. Ну ім трэба браць там свае гульні, каб стаць другімі. І спадзявацца на тое, што там пік яшчэ можа асекчыся. Што
цалкам можліва. Але вось тут ужо ўсё залежыць ад татабані. І я шчыра не ўпэўнены, што яны змогуць стабільна дагуляць. Дарэчы, я не ўпэўнены і ў тым, што пік будзе такі ж стабільны, як таго патрабуе сітуацыя. Ну, пік 100% фаварыт у гэтай сітуацыі. Каманда і па складзе больш якасная і больш вопытная. Ну, але гэта той сезон у чэмпіянаце Венгрыі, у якім мы яшчэ можам сказаць, што не ведаем каманду, якая будзе другой у змаганні ў фінале. Але мы ўпэўнены, што Веспрам будзе чэмпіёнам, нягледзячы ні на што. На сённяшні момант выглядае так. Ну, то бок, нягледзячы нават на гэтыя плэй-оффы, Веспрам будзе першым, у іх будзе перавага сваёй пляцоўкі, і, напэўна, гэта нават калі ўсё пойдзе не так, яно дапаможа выратаваць золата. Але мне падаецца, што будзе ўсё вельмі відавочна. Напэўна, на гэтым на сёння ўсё. Мы вернемся да вас перад чэмпіянатам Еўропы. Это будзе не праз 2 тыдні, а крыху менш часу пройдзе. Так што да сустрэчы. Да сустрэчы.